Чацвер 2 студзеня. У эфіры Белсату першае сёлета кароткае выданне навінаў. У студыі для вас працуе Александр Баразенко, і мы пачынаем. Пяцярых былых сілавікоў, якія ў 2020 годзе звярнуліся да калегаў з заклікам не парушаць закону і не чыніць гвалту, будуць судзіць. Мужчынам пагражаюць велізарныя тэрміны. Афіцэры Дмітрий Удовін, Андрей Дорожка, Вячеслав Ілін, Ігор Кісляк і Віталь Папроцкі працавалі на кіраўнічых міліцэйскіх пасадах у Барысаве, Смалявічах і Жодзіне. 12 жніўня, праз 3 дні пасля пачатку пратэстаў, яны разам запісалі зварот, дзе заклікалі сваіх былых калегаў не парушаць закону и не чинить гвалту супраць мирных протестовцев. Обращаемся именно к вам, чтобы вы, каждый, сделали свой выбор и не допускали в силу своих возможностей совершения каких-то противозаконных действий своими коллегами, либо какими-то другими силами. Цяпер жа імёны мужчынаў з'явіліся ў раскладзе паседжання Менскага абласнога суда. Пяцярых афіцэраў вінавацяць у быццам бы распальванні варожасці і нанясенні шкоды нацыянальнай бяспецы. За гэта мужчынам пагражае ад 5 до 12 гадоў зняволення. Працэс над афіцэрамі пачнецца 13 студзеня. Дефіцыт вонкавага гандлю за 11 месяцаў 2024 года вырас амаль напалову і дасягнуў 4,25 мільярдаў долараў, вынікае са звестак Белстату. Паводле звестак ведомства, са студзеня до конца лістапада Беларусь прадала за мяжу тавараў прыкладна на 37 мільярдаў 200 мільёнаў долараў. Гэта на 20% болей, чым за аналагічны перыяд 2023. Але вырас і імпарт, прычым на больш як 6%, да 41,5 мільярда. Такім чынам, адмоўная сальда склала 4 мільярды 425 мільёнаў долараў США. Пры гэтым з краінамі па-за СНД Беларусь увогуле нагандлявала на мінус 7 мільярдаў долараў. З прычыны моцнага ветру сіноптыкі абвясцілі на сёння па Беларусі памаранчавы ўзровень небяспекі. Парывы заходняга і паўднёва-заходняга ветру па краіне сёння будуць сягаць 21-24 метраў за секунду. На большай частцы тэрыторыі чакаюцца ападкі, дажджы і мокры снег. Пры гэтым тэмпература паветра застанецца плюсаваю. Днём чакаецца ад 2 до 8 градусаў. Аднак ужо заўтра ў Беларусь прыйдзе пахаладанне. З 3 па 5 студзеня сіноптыкі абяцаюць дзённую тэмпературу ад 0 до мінус 5 градусаў, а ноччу нават да 9 градусаў марозу. У Віцебску раніцу 1 студзеня аўтамабіль збіў на смерць пешахода. На вуліцы Зеленагурская аўтамабіль «Шкода» з 57-гадовым кіроўцам не прапусціў на пешаходным пераходзе 30-гадовага мужчыну. Ад атрыманых траўмаў пешаход загінуў на месцы. Міліцыя вызначае абставіны здарэння. Яшчэ адное смяротнае ДТЗ адбылося ў Полацкім раёне. 46-гадовая кіроўца «Форду» на трасе да Новаполацку з'ехала на паласу сустрэчнага руху, дзе ейны аўтамабіль сутыкнуўся з «Джылі», а пасля яшчэ з «Вольва» і «Тойотай». Жанчына за стырном «Форду» загінула на месцы. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Тэлеграм. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код. Наведзіце на яго камеру вашага смартфона ды пераходзьце па спасылцы. Падпісвайцеся на наш тэлеграм-канал, калі для вас гэта бяспечна. Трагічны пачатак года ў Злучаных Штатах Амерыкі. Цягам сотняў адбыліся 3 здарэнні з выбухамі, стралянінай і спробаю масавых забойстваў. У Нью-Йорку ў выніку страляніны ў чарзе да начнога клуба ў раёне Куінс пацярпелі самаменей 11 маладзёнаў ад 16 до 20 гадоў. Паводле звестак паліцыі, 4 ўзброеных людзей зрабілі не менш за 30 стрэлаў па натоўпе ля ўваходу ў клуб «Амазура». Паліцыя абвясціла ў вышук шэры аўтамабіль «Інфініці», на якім падазраваныя ўцяклі з месца злачынства. У Лас-Вегасе каля гатэлю «Трамп Інтэрнэшнл» падарваўся аўтамабіль «Тесла Кібертрак». Аўта кампаніі Ілона Маска мела ў салоне каністры з бензінам ды піратэхнічныя вырабы. Кіроўца, які быў унутры кібертраку, загінуў. 7 мінакоў атрымалі раненні. Следчыя федэральнага бюро расследаванняў вывучаюць магчымую сувязь здарэння з інцыдэнтам у Новым Арлеане, дзе нападнік уляцеў у натоўп на аўтамабілі, а потым пачаў страляніну. Колькасць ахвяраў гэтага тэракту дасягнула 15 асобаў. Аўта нападніка ў Новым Арлеане і Тесла Кібертрак у Лас-Вегасе былі арендаваныя праз адзін і той жа сервіс каршэрынгу. Яшчэ адна трагедыя з масаванай стралянінай адбылася ў першы дзень 2025 года ў Чарнагорыі. Загінулі 12 асобаў, у тым ліку 2 дзяцей.
У бары ў горадзе Цэтыне мужчына пасварыўся з адным з гасцей, пасля чаго адышоў і вярнуўся з пісталетам. Ён забіў некалькіх чальцоў сваёй сям'і, уладальніка бару, ягоную сям'ю, у тым ліку дваіх дзетак, і некалькіх кліентаў, пасля чаго выйшаў на вуліцу і працягнуў весці агонь па мінаках. Пазней, аточаны паліцыянтамі, нападнік паспрабаваў учыніць самагубства і стрэліў сабе ў галаву. Ён памёр у машыне хуткай дапамогі. Следчыя ўжо вызначылі асобу забойцы. Мужчына меў праблемы з псіхічным здароўем і раней быў арыштаваны за незаконнае захоўванне зброі. У Чарнагорыі абвесцілі 3-дзённую жалобу. І гэта была апошняя інфармацыя ў сённяшнім выданні. Падрабязней пра галоўныя падзеі дня з каментарамі ды аналітыкаю апавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.